Ветэраны баявых дзеянняў прыйшлі да студэнтаў з асабістым вопытам. Такія сустрэчы тут праходзяць штогод, і воіны-інтэрнацыяналісты знаходзяць час, каб расказаць моладзі галоўнае, хто, чаму і дзеля чаго ваяваў на той зямлі. 15 февраля для матерей, которые потеряли своих сыновей, это день памяти, когда они вспоминают очередной раз о своих сыновьях. Далее это день встреч, когда они приходят на наши мероприятия вместе и видят, какими бы были их сыновья. Для наших солдат это праздник, потому что закончилась война и были выведены войска из Афганистана. За ўвесь перыяд баявых дзеянняў свой інтэрнацыянальны абавязак на тэрыторыі Афганістана выканалі каля 30 тысяч беларусаў. Сярод іх 5 тысяч жыхароў Гомельшчыны. 124 не вярнуліся дадому. Зараз у рэгіёне жыве больш як 3 тысячы ветэранаў.